На сёння іх у Брэсцкай вобласці ўжо больш за мільён. Тых, хто вядзе работу па ўмацаванню міру, сяброўства, узаемапаразумення і згоды паміж людзьмі. Абласное аддзяленне Беларускага фонду міру правяло 5-ю справаздачна-выбарчую канферэнцыю. Аб выніках работы, мэтах і задачах на будучыя грамадскай арганізацыі даведаўся Юрый Печур. Шостае дзесяцігоддзе Беларускі фонд міру вядзе работу па прапагандзе і ўвасабленні ў жыццё ідэй гуманізму і міласэрнасці. Арганізацыя не займаецца камерцыйнай дзейнасцю. Гэта дае магчымасць усталёўваць і падтрымліваць сяброўскія адносіны з недзяржаўнымі арганізацыямі і грамадзянамі, аказваць дапамогу маламаёмым грамадзянам, ветэранам і інвалідам, хворым і адораным дзецям, маладым талентам, усім, хто патрабуе дапамогі і клопату. Всего за 5 лет на лечение тяжелобольных детей было собрано Фондом мира более 600 миллионов рублей. Мы помогали территориальным центрам, мы помогали центрам корректирующего и развивающего обучения и реабилитации детей с серьезными психическими и физическими нарушениями. Программа «Память», она очень характерна в деятельности нашей общественной организации, потому что история – это история войны, это память народная, поэтому одной из уставных и основных задач является осуществление вот этой программы. За мінулыя 5 год шэрагі абласной арганізацыі папоўніліся моладзю. На сёння агульная колькасць членаў налічвае больш за мільён чалавек. На справаздачнай выбарчай канферэнцыі быў прыняты заклік да ўсіх людзей добрай волі аб садзейнічанні дасягненню грамадзянскай згоды, міласэрнасці, захавання нацыянальных традыцый і ўзаемапаразумення. Дальше работу мы собираемся строить в соответствии с уставными задачами Фонда мира. Сила любой общественной организации в ее полезности обществу. И поэтому, если люди будут обращаться, а они обращаются, очень много таких обращений, конечно же, мы будем выполнять свои уставные задачи. Юрий Печур, Александр Севицкий, областные новины, Брест.